Вітаю, запрошую господарства на об'єктив. З вами Ольга Старостіна. Розпочинаємо. Я крайне опечален, сожалею и раздосадован тем, что происходит с этим уважаемым мною порталом. Атака на Тутбай. Он не хочет, чтобы что-то люди знали, вот, чтобы телевизор сидели, смотрели ерунду эту. Меня устраивает вполне то, что я смотрю телевизор. Ці удасться уладам знищить Тутбай. Человек 5,5 лет проведет вне семьи. У него маленький сын. В последнем слове говорил, что он очень хочет отвезти его в 1 класс. Колькі яшчэ лёсаў паламала сёння дзяржаўная Феміда. Абсолютно незлобный, активный человек, который хотел просто эту жизнь сделать лучше. Вот. Удар ніжэйшы запас. Разам з Украінай назіраем за супрацьстаяннем прэзідэнта Зеленскага і мэра Кіева Клічко. Ви пераемнік Януковича. Пам'ятаєте, де він тепер? Пам'ятаєте, де він зараз? Ператрус, крымінальная справа і блакіроўка парталу Тутбай. Сілавікі прыйшлі ў галоўны і рэгіянальныя офісы на буйнейшага ў краіне інфармацыйнага рэсурса. Ператрусы адбыліся і ў кватэрах супрацоўнікаў. Забіралі тэхніку, тэлефоны і нават банкаўскія карткі. Затрымалі прынамсі 14 асобаў. Супраць гендырэктара і бухгалтара кампаніі завялі крымінальную справу. Дамен Тутбай, якім карысталіся больш за 3 мільёны беларусаў, заблакавалі. Але медыарэсурс не знішчаны. Діяна Радкевіч. У дачыненні гендырэктаркі Тутбай Людмілы Чэкіна і галоўнай бухгалтаркі парталу Анджэлы Асад распачалі крымінальную справу за ўхіленне ад выплаты падаткаў. Дэпартамент фінансавых расследаванняў паведамляе, што Тутбай атрымаў прыбытак, цытата, неабумоўленай дзейнасцю, дазволенай для рэзідэнтаў парку высокіх тэхналогіяў. Работа редакции, мягко говоря, затруднена и отсутствием доступа к сайту, вот, и тем, что, в общем-то, сварали людей. Калі галоўную рэдактарку парталу Марыну Золатаву выводзілі пасля ператрусу кватэры праз чорны ход, яна паспела паведаміць, што таксама можа быць фігуранткаю. У Марыны забралі ноутбук, яе самую затрымалі. Мама что-нибудь говорила? Она молчала и просто мы обнимались. Ператрусы ў рэгіянальных офісах завяршыліся выняццем тэхнікі і дакументаў. Ператрус у галоўным офісе працягваўся і на момант рыхтавання матэрыялу. Сілавікі прыйшлі да некалькіх працаўнікоў. Пасля ператрусу затрымалі журналістку Дар'ю Брыль, рэдактаркі Ганна Руденка і Вольга Цаўкіў на волі. У іх канфіскавалі ўсю тэхніку і банкаўскія карткі. Але сілавікі затрымалі прынамсі 14 чалавек. Сярод іх журналістка Алена Талкачова. Заблакавалі ўсе сайты і сервісы Тутбай. Фармальная прычына блакавання – размяшчэнне інфармацыі ад імя фонду салідарнасці Байсол, які дапамагае рэпрэсаваным беларусам. Але некаторыя люстэркавыя старонкі працуюць за мяжы і праз VPN. При невозможности, собственно говоря, наполнять именно сайт информацией, значит, мы вынуждены будем публиковать там, где мы можем публиковать, соответственно, в соцсетях, опять же, и повторюсь, возможно, в мобильном приложении. Яшчэ адзін партал-офіс, якога прыехалі сілавікі, av.by. Гэта буйны аўтамабільны сайт, афіляваны з парталам Тутбай. Арыштавалі, а потым адпусцілі яго дырэктара Дмітрая Гераніна, грамадзяніна Расіі. Затрымалі і дырэктара хостынг-правайдера Хостербай Сергея Павалішава, таксама звязанага з Тутбай. Думаю, што яны разглядаюць як одну кампанію, і цяпер проста фабрыкуецца вялікая крымінальная справа, па якой, напэўна, будуць затрыманы, а может быть нават и десятки затрыманых. Ці уяўляюць беларусы жыццё без незалежных медыа? Конечно, это безусловно важно, потому что люди должны знать, что происходит в стране. Важно, так все равно, что этого не будет. Все равно этого не будет. Пока сидит, не допустит он этого. Меня устраивает вполне
то, что я смотрю телевизор. Принципиально важно, потому что по ТВ откровенно странные вещи рассказывают. Тутбай – самый популярны партал навінаў у Беларусі. Яго ахоп інтэрнэт-аўдыторыі ў краіне больш за 60%. У мінулым месяцы на яго заходзілі ў 10 разоў часцей, чым на сайты асноўных канкурэнтаў. Што можа здарыцца, калі партал зачыняць? Гэта каласальны удар по бізнесу, по рекламному бізнесу. І таксама, мне здаецца, яны думаюць, што цяпер рекламу панесуць там на БТ, на ОНТ. Не, канешне, будуць карыстацца просто міжнароднымі нейкімі пляцоўкамі. Затрымалі і журналістаў, якія прыехалі асвятляць сітуацыю да офісу Тутбай. Александра Чарнуху, Артёма Майорову і Дар'ю Буракіну. Таксама на сувязь доўга не выходзіла ўдава Юрыя Зісера, заснавальніка Тутбай Юлія Чарняўская. Яе знайшлі ў шпіталі пад канвоем. Юлія перанесла гіпертанічны крыз. Чаму сілавікі прыйшлі да яе дадому, невядома. Діяна Радкевіч, Белсад. Петыцыя з заклікам разблакаваць Тутбай з'явілася на сайце «Зручны горад». Можна таксама падпісаць адмысловы зварот, ды накіраваць яго ў Міністэрства інфармацыі і Генпракуратуру. Асудзілі ціск на Тутбай прадстаўніцтва Еўразвязу ў Беларусі і прадстаўніца АБСЕ ў пытанні свабоды медыяў. Святлана Ціханаўская тое, што адбылося сёння, назвала наўмысным забойствам медыа. Я и моя команда уже находимся на связи с главой Еврокомиссии Урсулой фон дер Ляйен. Мы требуем безотлагательной реакции Евросоюза, срочного запуска программы поддержки независимых СМИ, защиты журналистов и помощи для продолжения работы, вопреки репрессиям. Мы настаиваем, что нужно ввести санкции в отношении всех ответственных за репрессии в адрес редакций, журналистов и блогеров. Міністэрства інфармацыі заблакавала доступ да Тутбай і Хостер.BY. Партал выкінулі з парку высокіх тэхналогіяў. Атаку сілавых структураў сёння таксама зазналі рэдакцыі аўтамабільнага сайту Аві.BY, Работа.BY. У Новаполацку затрымалі Алену Радзькову. Былую давераную асобу Святланы Ціханаўскай схапілі, калі яна вяла дзіця ў садок. У іншых дзетак сёння таксама забралі бацькоў на рашэнне так званых суддзяў. Пра судовыя паседжанні дня Ярослаў Сцешак. Суддзя Ленінскага району Берасця Александр Семенчук сёння цалкам задаволіў пажаданні пракурораў і вынес прысуд у справе так званых берасцейскіх партызанаў. Яўген Камбуль 5 гадоў калоніі агульнага рэжыму, Сергей Сіліч 4, Максім Пыцель 3 гады, Максім Сілюк 2,5, Сергей Красоўскі і Вольга Сыраватка 2 гады, Уладзімир Кацюбка 1,5 года, Наталья Баранова і Наталья Муратова па году калоніі. Марына Селянок атрымала 1,5 года так званай хіміі, абмежавання волі. Максим, по сути, ни в чем не виноват. Он был свидетелем, можно так сказать, ни в чем особо не участвовал. Помог, подвез. И есть маленький ребенок, как бы. Ничего не учли, никого не пожалели. Суддзя Семенчук вядомы даўнім удзелам у палітычна матываваных крымінальных і адміністратыўных справах. Такія жорсткія выракі ён вынес паводле артыкулу «Злоснае хуліганства» за вывешаныя пудзілы з надпісамі «Мент» і «ОМОН», закіданыя яйкамі і камянямі апорны пункт міліцыі, размаляваны кіёск «Табакерка» і падпаленыя ноччу на пустой дарозе 3 шыны. А таксама паводле артыкулу наўмыснае правядзенне ў непрыдатнасць транспартных шляхоў за замыканне чыгуначных рэек металлічным дротам. Есть девочки, которые вообще ничего не... они, по сути, не знали, на что идут. Нигде не участвовали, никуда эти куклы не ездили развешивать. И обеим дали заключение лишения свободы. У обеих есть маленькие дети. Суддзя Цэнтральнага району Менску Вікторыя Шабуня, вядомая палітычнымі прысудамі, асудзіла Сергея Капанца на 5,5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Сергей услышал этот приговор с абсолютным чувством того, что он не виновен. Это было видно. Сергея Капанца прызналі вінаватым у дапамозе ў арганізацыі масавых беспарадкаў, бо ён дасылаў тэлеграм-каналу Сцяпана Пуцілы «Нехта» інфармацыю і відэа аб перамяшчэнні спецтэхнікі сілавікоў 9 жніўня, ды каардынаваў рух людзей да раённай адміністрацыі пасля закрыцця выбарчых участкаў. У суде Маскоўскага району сталіцы працягнуўся працэс у справе лазерных указак. Дырэктара фірмы «Тэхнакратыя» Дмітрыя Канапельку і яшчэ 3 чалавек абвінавачваюць у падрыхтоўцы масавых беспарадкаў, бо яны нібыта куплялі лазерныя указкі, каб пратэстоўцы сляпілі міліцыянтаў. Те улики, которые были сегодня представлены, все эти разговоры эмоциональные,
Это просто были эмоциональные разговоры, не подтверждающие никаких насильственных действий в отношении сотрудников, которые применили такое насилие, что повергло в шок. У Бабруйску на 1,5 года хатняй хіміі, абмежавання волі па месцу жыхарства асудзілі Сергея Гурло, мясцовага лідара беларускага незалежнага прафсаюзу. Суддзя Антон Дудаль прызнаў яго вінаватым у абразе мясцовых міліцыянтаў у чаце аднаго з тэлеграм-каналаў і абавязаў выплаціць пацярпелым кампенсацыю па 1000 рублёў. 35 лет без 3 месяцев на биушине отработал, на это государство, на преступное, я считаю, работу, и на этих на цепных псов этого режима. И еще им по 1000 выплачивать. С пенсии теперь. Суд быў закрытым. У Сергея Гурло канфіскавалі мабільнік як прыладу злачынства. Они вообще думают, когда заявляют вот эти суммы. Возможно, по их зарплатам это сопоставимо, это нормально. У судзе Фрунзенскага району Менску штраф 200 базовых велічыняў, гэта 5800 рублёў, прысудзілі кардыёлагу Вользе Карнеевай за тое, што яна ўсклала кветкі да народнага мемарыялу Александру Тарайкоўскаму, забітаму сілавікамі ў першыя дні пратэстаў. Позиция моей подзащитной была непризнательная. Она настаивала, что ее действия не являются пикетированием, то есть они никаким образом не связаны с демонстрацией протеста, либо демонстрацией каких-то общественно-политических интересов. Вырок у адміністратыўнай справе вынесла суддзя Марыя Ярохіна. Ярослаў Стешык, Белсат. На 9-й дзень пасля падпісання дэкрэту нумар 2 Лукашенко склікаў Савет бяспекі, каб патлумачыць ягоным чальцам сутнасць дакументу ды заклікаць сілавікоў не расслабляцца. Дакладна не расслабляліся сёння ў Міністэрстве абароны, якое па трывозе ўзняло ракетныя войскі дзеля праверкі баявой гатовасці. Падрабязней пра намеры ўладаў у мірнай краіне Алесь Баразенка. Сакратарыят Савету бяспекі станецца дзяржаўным органам. Новую пастанову пра ягоную працу падрыхтуюць за 1,5 месяца. Пра гэта паведамілі па выніках нарады ў Палацы незалежнасці. У дакуменце адлюструюць некаторыя нормы дэкрэту нумар 2, створанага на выпадак смерці прэзідэнта. Сёння Лукашенко разгорнута тлумачыў ягонае падпісанне, спасылаючыся на вонкавыя пагрозы. Против нас сегодня работают с огромным опытом спецслужбы. Мы вообще еще младенцы по сравнению с ними. И нам надо выстоять. И мы выстоим, если мы не расслабимся. Гэтак, у выпадку гвалтоўнай смерці прэзідэнта Савет бяспекі мае абвесціць надзвычайны або ваенны стан, заарганізаваць новыя выбары. Пастановы Савет бяспекі будзе выносіць па таемным галасаваннем. Паводле Лукашэнкі дэкрэт, што нібы засцерагае ад захопу ўлады ў выніку мяцяжу, мае часовы характар і можа быць адменены пасля выбараў наступнага прэзідэнта. Представьте ту ситуацию, исходя из опыта прошлого года, какова будет в результате ситуация в стране. Нетрудно спрогнозировать. Я ее хорошо прогнозирую. И вот на этот период будет действовать декрет президента. Ранее Александр Лукашенко подписал закон об дзяржаўнай обороне и об змене законов у пытаниях национальной бяспеки. Теперь особы силовиков могут быть засакрэчаныя, и яны не будут нести отказность за уживание силы, спецсродков и зброи, калі таго патрабуе оборона конституцыйнага ладу и дзяржаўнага суверенитету. Але ці ёсць реальная пагроза незалежности Беларуси и кто пагражае дзяржаўнаму суверенитету? Мы запыталіся у гомельцаў. Президент наш. Можем перейти в состав России, скорее всего, в очень скором времени. Насколько я знаю, такая тенденция есть уже. Нас Лукашенко спасет. Кто-то вмешивается в наши дела? По-моему, нет. Мы сами отвечаем за то, что происходит в нашем государстве. Адмыслоўцы же звязваюць імклівае павелічэнне правоў і паўнамоцтваў сілавога блоку, перш за ўсё з асабістым страхам Лукашэнкі страціць уладу. Те, кто его пытаются запугивать, а это, безусловно, люди из его ближайшего окружения, надо признать, работают очень эффективно. И поэтому и декрет, о котором он говорил как чуть ли не самым главным в своей жизни, оказался в конце концов декретом о том, как обезопасить лично себя. То есть все логично, все правильно. О чем он все время думает, о том он и принимает главный декрет. Завтра ж дэкрэт нумар 2 будуць разглядаць на супольным паседжанні Палаты прадстаўнікоў, якая, што праўда, можа толькі прыняць яго да ведама, ды Савету Рэспублікі. Алесь Баразенка, Белсат.
Адвакаты маўчаць пад жорсткім патрабаваннем нераспаўсюджання, але пэўныя звесткі з-за кратаў даходзяць. Дырэктарка Белсату Агнешка Рамашэўская-Гуза паведаміла, што арыштаванай старшыні Саюза палякаў Беларусі Анжэліцы Борас прапаноўвалі вызваленне узамен на згоду аб дэпартацыі. Яна адмовілася. Падобную прапанову атрымаў і Анджэй Пачобут і таксама адмовіўся. Ірына Бярнацкая не сказала ні так, ні не. Марыя Цішкоўская была гатовая пагадзіцца. Падобна, Ганна Панішева не ў найлепшым фізічным і псіхічным стане. Такога абыходжання са зняволенымі не было нават у Польшчы ў ваенным стане. Пачатак гадоў 90-х гэта вывучанне польскай мове. І ўлады імкнуцца вярнуцца. Перавезлі ў Жодзінскае СІЗА. Раней яго ўтрымлівалі ў СІЗА нумар 1 у Менску. Паядынак у суперцяжкай вазе назіраюць украінцы. Офіс прэзідэнта Владзіміра Зеленскага супраць адміністрацыі мэра Кіева Віталя Клічка. У шматкватэрным доме, дзе жыве Клічко, адбыліся ператрусы, але не ў кватэры мэра. Улады краіны кажуць, што расследуюць справы, звязаныя з махінацыямі на камунальных прадпрыемствах на дзясяткі мільёнаў грыўняў. Клічко настойвае, што гэта спробы дыскрэдытаваць яго асабіста. Чые ўдары мацнейшыя, высвятлялі мае калегі. Уламіліся сюды. Там ёсць камеры відэаназірання, а цяпер яны спалохаліся ці што і пайшлі ў іншую кватэру. У мяне такое адчуванне. Зранку з'явілася інфармацыя, што адбываецца ператрус у доме, дзе жыве мэр Кіева Віталь Клічко. Ён у гэты момант быў на трэнаванні і спалохаўся, калі вярнуўся. Мэр паведамляе, што ў пад'езд, дзе ён жыве, зайшла група ўзброеных сілавікоў у шаломах. Ён іх убачыў, калі падымаўся па лесвіцы. Кажа, яны паведамілі, што прыйшлі, маўляў, не да яго, а ў кватэру, што месціцца 2 паверхамі ніжэй. Клічко лічыць тое, што адбываецца ціск на гарадскія ўлады. У мяне стаіць камера відэаназірання. Я бачу, што супрацоўнікі праваахоўных органаў тэлефанавалі ў мае дзверы. Таксама я сустрэў суседку, якая кажа, што яны тэлефанавалі ў дзверы і пыталіся, дзе Клічко. Гэта выпадковасць? У мяне вялікія сумневы. У той жа час у службе бяспекі ўкраіны, якая і займалася следчымі дзеяннямі, паведамілі, што гэтыя захады зусім не датычылі Віталя Клічка. Працаўнікі галоўнага ўправлення СБУ чынілі ператрусы ў межах крымінальнай справы датычна фальсіфікаваных нафтапрадуктаў. Яны праходзілі адразу ў некалькіх лакацыях, у тым ліку і ў доме, дзе пражывае Віталь Клічко. Ніякага дачынення да спадара Клічка гэтыя ператрусы не маюць. Сам жа мэр Кіева звязвае тое, што адбылося з офісам украінскага прэзідэнта Владзіміра Зеленскага. Гэта не таямніца, што ў офісе прэзідэнта пастаянныя нарады датычна Клічко, таму што ім не падабаюцца, што Клічко робіць заявы пра тое, што нам патрэбны локдаун, калі ў нас бальніцы перапоўненыя. Не падабаецца, што Клічко заклікае ўсіх мэраў аб'ядноўвацца, калі на межах з Украінай гэтак званыя вучэнні расійскай арміі. Не сакрэт, што кагосьці раздражняюць гарадскія ініцыятывы. Я выключна з гэтым звязваю гэтыя рэчы. Тыдзень таму пракуратура і фіскальная служба пачалі ператрусы адразу ў некалькіх камунальных прадпрыемствах і структурных падраздзяленнях мэрыі. Яны датычаць фінансавых схемаў або ухілення ад выплаты падаткаў. У прыватнасці крадзежу бюджэтных сродкаў на закуп медычных вырабаў у гарадскім дэпартаменце сацыяльнай палітыкі. Усталявана, што службовыя асобы дэпартаменту сацпалітыкі, уступіўшы ў змову са службовымі асобамі прадпрыемства, заключылі шэраг дамоваў на набыццё сродкаў асабістай гігіены за перавышаныя цэны, у выніку чаго бюджэту учыненая шкода на суму звыш за 13,5 мільёнаў грыўняў. Таксама вялося пра справу, звязаную з фінансавымі махінацыямі ў справе асвятлення ў сталіцы, а таксама пра страты тэрытарыяльнай грамады Кіева ў памеры $700 000. Следства ў гэтых справах працягваецца. Марына Ступак, Александра Пуціла, Белсат. Што мы можам зрабіць для тых, хто цяпер за кратамі? Пра гэта размова адразу пасля нашага выдання. А я завяршаю аб'ектыў з заклікам гаспадарства чытаць і распаўсюджваць інфармацыю ад незалежных медыяў, каб не звужалася, а пашыралася кола нашай свабоды. З вамі была Вольга Старасціна. Беражыце сябе і сваіх блізкіх.